Беларуская чыгунка не выплаціла адсоткаў уладальнікам аблігацыяў, што прывяло да дэфолту. Падтрыманне вайны пад выглядам добранадзейнасці. Свята-Елисаветинскі манастыр анансуе курсы санітарак разам з маскоўскую больніцу і вядомай адпраўкаю медперсаналу на фронт. Ультыматум Трампа Пуціну скончыўся. Ці будуць санкцыі супраць Крамля і, калі так, як яны адаб'юцца на Беларусі? Пра гэта сярод іншага ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. Дэфолт на беларускай чыгунцы. Праз пратэрмінаваныя плацяжы па аблігацыях прадпрыемства страціла магчымасць эмісіі каштоўных папераў. Пра гэта паведаміла Міністэрства фінансаў. Да таго ж, паводле супольнасці чыгуначнікаў Беларусі, праз праблемы з фінансамі ў хуткім часе чыгунка страціць некалькі лакаматыўных дэпо, ды плануе скараціць працаўнікоў. У чым прычына, разбіралася Аліна Скрабунова. Дэфолт па карпаратыўных бондах. Беларуская чыгунка не выканала абавязанняў па сваіх аблігацыях. Выпусціўшы іх яшчэ ў кастрычніку 2018-га, прадпрыемства змагло прыцягнуць $70 мільёнаў. Тэрмін жа абарачэння аблігацыяў скончыўся сёлета ў чэрвені. На самом деле дефолт в данном случае значит, что они не отказались платить, это значит, что они просрочили сроки по платежам. То есть, что они не могут сплатить. Они официально не объявляли, что у нас дефолт. Да, это не БелЖД объявил, что дефолт. Это Минфин белорусский объявил, что у БелЖД дефолт, потому что она не платит по долгам. Праз дэфолт Міністэрства фінансаў забараніла беларускай чыгунцы далейшую эмісію каштоўных папераў. Паводле Андрэя Махоўскага, рэальных наступстваў дэфолту няма ні для чыгункі, ні для яе паручальнікаў. Маўляў, прадпрыемства як фінансавалася, так і будзе фінансавацца дзяржаваю. Мы же понимаем, что никто белорусскую железную дорогу банкротить не будет, ничего за долги она отдавать никому не будет. И на самом деле эти облигации, которые как бы облигации, это просто способ такой же скрытой поддержки, да, фактически со стороны государства, потому что, насколько я помню, основными покупателями этих облигаций были государственные банки. Дэфолт не адзіная праблема, якая напаткала беларускую чыгунку. Тэлеграм-канал супольнасці чыгуначнікаў Беларусі паведамляе пра аптымізацыю лакаматыўных дэпо і, адпаведна, скарачэння штату. Усяму гэтаму ёсць адно тлумачэнне. Гэта ў першую чаргу звязана з тымі санкцыямі, якія былі накладзены на беларускую чыгунку менавіта з-за удзела ў расійскай агрэсіі. Мы памятаем, як у 2022 годзе беларуская чыгунка прыняла ўдзел, яна перавозіла гэтыя войскі, танкі і ўсё астатняе, і менавіта з-за гэтага на яе наклалі санкцыі. А гэта азначае, што зараз магчымасці беларускай чыгункі па аказванню гэтых паслуг вельмі і вельмі абмежаваны. Праз уведзеныя еўразвязам Вялікай Брытаніі і ЗША санкцыі беларуская чыгунка згубіла магчымасць транзітных перавозак на захад, а менавіта яны складалі аснову яе прыбытку. У сваю чаргу гэта выклікала рост запазычанасці па крэдытах і даўгах. Прадпрыемства зазнала тэхнічныя цяжкасці з дэталямі і рамонтам, выплатамі заробкаў, утрыманнем памяшканняў. Ці ўдасца беларускай чыгунцы кампенсаваць гэтыя страты коштам павелічэння перавозак у Расею? Мы разумеем, што кітайскі транзіт расце. Ён расце ў некалькі разоў за апошнія 5 гадоў, але ён не можа кампенсаваць усе тыя страты, якія былі з-за гэтых санкцый. Страты з таваразвароту з захадам і тыя страты, якія зараз ёсць у тым ліку з Расіі. Мы бачым, як падае расійская эканоміка, і гэта таксама выклікае падзенне ў беларускай чыгункі. Найбліжэйшым часам беларускую чыгунку чакае яшчэ адна расійская замова. Перавезці з Расіі ў Беларусь вайскоўцаў, тэхніку і боепрыпасы для правядзення сумесных вучэнняў «Захад» 2025. Але, на думку Кныровіча, такія замовы разовыя, і таму наўрад ці ўратуюць прадпрыемства. Аліна Скрабунова, Белсат. Больш за 4 мільёны тонн збожжа сабралі беларускія аграрыі. Такі паказнік бітвы за ўраджай падаюць у Міністэрстве сельскай гаспадаркі і харчавання. Кантраляваць хаду уборачнай кампаніі на палях у Смалявіцкім раёне на Меншчыне сёння выправіўся Лукашенко. Тему працягне Ірына Юр'ева. Вот любо-дорого посмотреть на поля,
обработано, все красиво. Паглядзець на палі Лукашенко зноў паехаў у сельскагаспадарчае прадпрыемства «Азярыцкі агра» пад Смалявічамі. Толькі 2 тыдні таму ён прыязджаў сюды ж з інспекцыяй хады ўборачнай кампаніі. Цяпер у цэнтры ўвагі Лукашэнкі рапс – культура, якую ўлады і прапаганда гучна называюць беларускім чорным золатам. Рапс – это алейная культура, менавіта якая падыходзіць для нашага клімату, нашай мясцовасці, бо як сланечнік у нас не расце, і застаецца менавіта рапс. 1 мільён тоннаў семя рапсу штогод. Такую мэту аграрыям паставіў сёння Лукашенко. Сёлета ж задача аказалася зорачкаю. Паводле адмыслоўцаў Акадэміі навук, ураджай алейнага семя ўсё ж не дасягне мільённага ўзроўню. Пры гэтым улады рапартуюць, беларусы ўсё часцей аддаюць перавагу рапсаваму алею. За апошнія 2 гады спажыванне гэтага прадукту павялічылася на 20%, заявіў віцэ-прэм'ер Юры Шулейка. Аддаваць перавагу менавіта рапсаваму алею перад іншымі заклікае і сам Лукашенко. Не надо оливковое. Сёння ж яму паказалі навінку ад айчынных вытворцаў – рапсавы алей з водарам праванскіх траваў. Что за трава? Прованские. Агульны ж ураджай рапсу, то бок з улікам алейнага семя ды іншых частак расліны, усё ж мае дасягнуць запланаванага 1 мільёна тонаў. Хаця і ўмовы надвор'я былі неспрыяльныя для гэтай культуры, адзначылі адмыслоўцы. Як і ў папярэднія гады, ураджай рапсу па выніку залічаць у агульны аб'ём сабранага збожжа. Апошні сёлета, паводле плану ўсё таго ж Лукашэнкі, мае скласці каля 11 мільёнаў тонаў. Але навошта ўладам такое змешванне лічбаў? Напэўна, з таких іміджевых прапагандысцкіх прычын, каб паказаць, што ў нас стабільнасць, высокія ўраджаі, што мы собираем столько. Але это не зусім правільна рапс улічваць са збожжавымі культурамі, бо ўсё ж збожжавыя культуры даюць большую ураджайнасць. У азярыцкім агра ураджайнасць рапсу дасягае 52 цэнтнераў на гектар. Гэта амаль удвая больш, чым сярэдняя летась па краіне. Сярод прычынаў такой ураджайнасці кіраўніцтва аграпрадпрыемства называе ў тым ліку дастатковую колькасць угнаенняў. А на думку Лукашэнкі, гэта чарговае сведчанне, што санкцыі на карысць Беларусі. Чего вы плачетесь? Удобрения некуда девать. Удобрения можно продать через продукты питания. Вложи в землю, получи корма, от кормов мясо, молоко и продай мясо, молоко. Што ж да рапсу, летась яго ўраджаю для дастатковай вытворчасці алею не хапіла. Як высветлілі журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру, у мінулым годзе Беларусь актыўна ўвозіла гэтую культуру з акупаванай Херсоншчыны. Ірына Юрова, Белсат. Мінскі Свята-Елісаветінскі манастыр анансаваў курсы сястрынскай справы. Праводзіць, які ў Менску будзе вучэбны цэнтр больніцы свяціцеля Алексія. Вядомы сваю дапамогу расійскаму фронту і на акупаваных тэрыторыях. Удзельнікі курсаў атрымаюць пасведчанне дзяржаўнага ўзору Расійскай Федэрацыі. Гэтую ініцыятыву пракаментавала прадстаўніца групы «Хрысціянская візія». Перакваліфікацыя медыцынскіх працоўнікаў, людзей, которые ўжо знаёмыя з дзейнасцю вось такой у шпіталях, яна праходзіць некалькі месяцаў. Тут у гэтай абвестцы сказана, што гэта на некалькі дзён. Гэтых курсах хіба можа хапіць, я выбачаюся, толькі ведаць, як перагружаць целы, тому што гэта настолькі коротка. Раней сёстраў міласэрнасці Елісаветінскага манастыра ў Расіі адхілялі ад дагляду за параненымі на вайне ў звязку з іх слабымі кампетэнцыямі. У хрысціянскай візіі мяркуюць, што курсы або маюць паказаць, што сёстры і іншыя ахвочыя набываюць адпаведныя вынікі, або гэта хуткае адпрацоўванне грантаў расійскіх арганізацыяў. Менскі манастыр пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну часцяком збірае грошы ў краінах СНД і Еўразвязу. Яны ідуць на падтрыманне расійскай арміі. Ультыматум прэзідэнта США Владзіміру Пуціну аб спыненні вайны супраць Украіны выйшаў, аднак ці ўвядуць анансаваныя санкцыі і якія, пакуль невядома. Ад адказаў на гэтую тэму Дональд Трамп ухіляецца, а Крэмль тым часам актыўна кантактуе з саюзнікамі. Ці азначае гэта рыхтаванне да перамоваў, разбіраўся Андрэй Суджыц.
Або Кремль пагаджаецца на спыненне агню, або атрымае жорсткія санкцыі і падвышаныя тарыфы. Сёння скончыўся ультыматум, які Дональд Трамп выставіў Уладзіміру Пуціну. Патрабаванне не выкананае, аднак якія наступствы за гэта будуць? Ад пытання журналістаў, ці будзе ён працягваць свой ультыматум, Трамп ухіліўся, маўляў, усё залежыць ад гаспадара Крамля. Яны хочуць сустрэцца са мною. Я зраблю ўсё, што здолею, каб спыніць забойствы. У мінулым месяцы яны страцілі 14 000 чалавек. Кожны тыдзень 4 або 5 тысячаў. Таму я не люблю доўгіх чаканняў. Я лічу, што гэта сорамна. І ў асноўным гэта салдаты. Гэта украінскія і расійскія салдаты. І таксама некаторыя людзі з гарадоў, па якіх, вы ведаеце, запускаюць ракеты. І гіне 35-40 чалавек за ноч. Што жахліва. Прычыною такой няпэўнасці Трампа можа быць учорашняя дамоўленасць пра сустрэчу з Пуціным, якая сталася магчымаю дзякуючы візіту адмысловага пасланніка амерыканскага прэзідэнта Стыва Уіткафа ў Маскву. І Белы дом, і Крэмль пацвердзілі, што сустрэча адбудзецца ў найбліжэйшыя дні, хоць падрабязнасцяў пра час і месца правядзення няма. Як няма пэўнасці ў згодзе Украіны абмяняць мір на тэрыторыі? З майго пункту гледжання мы можам казаць пра саступкі толькі ў межах міжнароднага права. Нашыя чырвоныя лініі – гэта наша канстытуцыя. Таму патэнцыйная дамова, перш за ўсё, не павінна парушаць нашай канстытуцыі. А па-другое, яна не павінна парушаць прынцыпаў міжнароднага права. Напрыклад, мы можам казаць пра вяртанне акупаваных Расіяй тэрыторыяў не столькі ваеннымі, колькі палітычнымі і дыпламатычнымі сродкамі. 28 ліпеня Дональд Трамп скараціў дэдлайн Расіі для спынення агню з 50 до 10 дзён. У выпадку, калі дамоўленасці не будзе, Злучаныя Штаты гатовыя былі ўвесці 100% другасныя мыты для ўсіх пакупнікоў расійскіх тавараў. Мэта прэзідэнта Трампа – гэта спыніць вайну цягам таго дэдлайну, які ён агучыў першы раз, то бок да 1 верасня. Да канца жніўня спыніць баявыя дзеянні і ўвайсці ў працэс мірных перамоваў наконт пасляваеннага ўрэгулявання. З улікам шчыльнай інтэграцыі з Расіяй Беларусь хутчэй за ўсё трапіць пад імаверныя санкцыі, аднак шкоды ад іх будзе небагата. Не такая великая колькасць беларускага бізнесу завязана на США і экспорт у США. Самое вялікае, што ў нас было звязанае з США, гэта экспорт лічбовых прадуктаў. І амаль што большая яго частка сышла з-за рыскаў, якія ў 2020 годзе прадэманстравала кіраўніцтва краіны. У чаканні рэакцыі Трампа і Крэмль, паводле расійскіх медыя, Уладзімір Пуцін цягам дня паразмаўляў з лідарамі Казахстану, Узбекістану, Беларусі і Кітаю. Тэмамі размоваў былі магчымыя перамовы з Украінай, ініцыятыва ЗША ў Цэнтральнай Азіі, а таксама магчымыя санкцыі для суразмоўцаў Пуціна з боку ЗША. Андрэй Сульжыц, Белсат. А падчас інтэрв'ю амерыканскаму журналісту Саймону Шустеру Александр Лукашенко пракаментаваў рэакцыю Расіі на ягоныя спробы наладзіць адносіны з США. Гэтак Лукашенко прызнаў, што ягоныя кантакты з амерыканскай адміністрацыяй выклікаюць заклапочанасць у МЗС і адміністрацыі прэзідэнта Расіі. Маўляў, Беларусь вінаваціць у вяртанні да палітыкі шматвектарнасці. Пры гэтым Лукашенко дэманстратыўна абурыўся, што Расіі можна весці шматвектарную палітыку, а Беларусі не. І да іншай тэмы Азербайджан і Арменія плануюць падпісаць мірнае пагадненне, у якім будзе прадугледжанае стварэнне важнага транспартнага калідору праз армянскую тэрыторыю паміж асноўную часткаю Азербайджану і яго эксклавам Нахічываным. Прэзідэнт Азербайджану Ильхам Алиев і прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян маюць падпісаць пагадненне ў Белым доме. ЗША ўвялі на сабе рэалізацыю гуманітарнага праекту, якой адрэзаная частка Карабаху чакае з пачатку 90-х гадоў. Арменія і Азербайджан разам звернуцца з просьбай распусціць менскую групу, якая з 1992 года безвынікова займалася ўрэгуляваннем канфлікту. Калідор назвуць маршрутам Трампа дзеля міжнароднага міру і росквіту. Ён будзе дзеяць паводле армянскага заканадаўства пад кантролем Вашынгтону. Улады так званай Луганскай народнай рэспублікі стварылі ў сеціве каталог дзяцей-сіротаў, дзе ахвочыя могуць падабраць сабе дзіця на ўсынаўленне, пачытаць кароткае рэзюмэ, а таксама выбраць век і нават
колер вачэй. У банку звестак 294 асобы ва ўзросце ад 17 да 17 гадоў. Гэта украінскія дзеці, народжаныя да акупацыі і пасля. Найбольш цынічнае тое, што гэта сапраўды выглядае як каталог у падборы тавару, калі ты можаш у вакенцы выбраць колер вачэй, пол і ўзрост. Напрыклад, падабраць сабе дзяўчынку 15 гадоў з блакітнымі вачыма і светлымі валасамі. Гэта нібыта вельмі проста. Выходзіць, што ад захопу тэрыторыі да гандлю людзьмі ты можаш перайсці ў адзін клік. Таму гэта ўсё па-за нормамі міжнароднага заканадаўства. Гэта парушэнне Жэнеўскай канвенцыі, што забавязвае Расію паведамляць Украіне про таких дзяцей. Александр Лукашенко, у прыватнасці некалькі бізнесоўцаў і фонд паралімпійца Алексея Талая таксама бралі ўдзел у незаконным перамяшчэнні украінскіх дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў. У пакеце з санаторным адпачынкам больш чым 2000 дзяцей у Беларусі прайшлі праз ідэалагічныя спатканні, імпрэзы і канцэрты, на якіх вучылі ненавідзець Украіну і шанаваць Расію. Спісы і абвінавачанне расследуе міжнародны крымінальны суд. Аб'яднаны пераходны кабінет адсправаздачыўся за сваю працу 5 гадоў перад каардынацыйную раду. Двухдзённыя слуханні завяршыліся ў Варшаве толькі што. Хто выступаў сёння і якіх навінаў чакаць ад кабінету неўзабаве, ведае Марыя Сысой. Другі і апошні дзень слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінету перад каардынацыйнай радаю. Сёння справаздачыліся прадстаўніцы кабінету ў моладзевай і сацыяльнай палітыцы і прадстаўнік у транзіце ўлады Павел Латушка. Таксама выступіла кіраўніца АПК Святлана Ціханаўская. Прадстаўніцтва моладзевай палітыкі існуе ўсяго год, і Маргарыта Ворыхава пакуль вядзе яго адна, у каардынацыі з арганізацыямі кірунку. Галоўная праблема – працаваць з моладдзю ўнутры краіны відавочна цяжка, але ўдаецца рабіць кансультацыі і прысутнічаць у інфаполі. 67% тых, хто бачыць контент прадстаўніцтва ў соцсетках, з Беларусі. Таксама запусцілі платформу «Гэта моладзь» для пошуку дапамогі і адукацыйных магчымасцяў. Гэта такі рэсурс, створаны менавіта для моладзі, каб яны маглі карыстацца ім не толькі для свайго развіцця, для пошуку дапамогі, але таксама для атрымання адчування, што для іх ёсць інфраструктура, якая гатова іх падтрымліваць на ўсіх гэтых стадыях жыцця. Прадстаўніцтва сацыяльнай палітыкі выступіла разам з камандаю. Галоўным дасягненнем Вольга Зазулінская назвала перафарматаваную структуру з 4 накірункамі. Гендерная роўнасць і ўразлівыя групы, палізняволеныя і былыя добраахвотнікі, ахова здароўя і псіхалагічнае падтрыманне ды міжнародная супраца. Вольга адзначыла, што партнёры амаль не фінансуюць падтрыманне былых добраахвотнікаў. Нашы добраахвотнікі гэта, пытанне вельмі балючае для мяне асабіста, таму што я не бачу водкліка у тым ліку ад грамадства беларускага, і таму гэта вялікі боль для мяне, але я разумею прыярытэтнасць гэтай групы, але ўжо многа што мы кажам пра іх, што заўсёды зараз гучыць добраахвотнікі. Мы ствараем гэты бренд, пазітыўны бренд, што гэта людзі, якім патрэбна дапамога. Павел Латушка, прадстаўнік у справе транзіту ўлады і намеснік кіраўніцы аб'яднанага кабінету, справаздачыўся за апошнія 2 гады. Ён прэзентаваў вынікі па 3 кірунках: прыцягненне рэжыму да адказнасці за злачынства, санкцыйны ціск і стварэнне кадравага рэзерву для новай Беларусі. Упершыню ў гісторыі Беларусі у міжнародным інстытуце, міжнародным крымінальным судзе офісе прокурора знаходзіцца на разглядзе беларуская сітуацыя па пытаннях адказнасці за злачынствы, здзейсненыя супраць беларусаў, здзейсняемыя да сённяшняга дня. Кадровый резерв. 700 человек у кадровым резерве. Мы рыхтуем транзитный период, и это важно для будущей Беларуси. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская выступила напрыканцы слуханняў, падсумаваўшы працу абноўленага кабінету. Мы разумеем, што мы выціскаем максімум з тых інструментаў, што мы маем, і я лічу, што кабінет вельмі годна сябе праяўляе на працягу ўсяго гэтага часу, і мы спрабуем узмацняць кабінет, і будзе яшчэ адзін прадстаўнік у будучыні па эканоміцы ў кабінеце. Што ж далей? Профільныя камісіі цяпер рыхтуюць высновы з рэкамендацыямі кабінету наконт кожнага кірунку, а таксама прагаласуюць за прыняцце ці не прыняцце агульнай справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вынік будзе вядомы падчас канферэнцыі «Новая Беларусь», што адбудзецца ў Варшаве 9-10 жніўня. Марыя Сысой, Белсат.
Больш за некалькі дзён у чаканні, каб трапіць у еўрапейскі звяз, на беларуска-польскай мяжы працягваецца транспартны калапс. Паводле сайту памежнага камітэту, на пераходзе Берасця-Трэспаль о 15-й гадзіне выезду з Беларусі чакалі больш за 2500 легкавых аўтамабіляў і 65 аўтобусаў. Антырэкорды ў даўжыні чаргі назіраюцца тут ужо тыдзень. Што адбываецца ў памежнай зоне, без каментара. У пятую гадавіну пачатку масавых пратэстаў у нашай краіне 9 жніўня беларусы збяруцца ў Варшаве на марш свабоды. Шэсце будзе кульмінацыяй першага дня канферэнцыі «Новая Беларусь». Вядома, пра ўсё гэта раскажам у эфіры Белсату. Рыхтуем адмысловае вечаровае выданне заўтра о 19-й гадзіне менскага часу. Не прапусціце. А ў аб'ектыве на сёння ўсё. Даведацца актуальныя навіны можна таксама ў нашым тэлеграме. Перайсці на яго можна праз QR-код на вашых экранах. А цяпер да мяне далучаецца Віталь Бабін, з якім разам правядзем студыю Белсат. Вітаю, сёння да нас у госці завітае палітык Зенон Пазняк, з якім паговорым у тым ліку пра падзеі 2020 года, а пакуль прапаную агляд публікацыі з нашай інтэрнэт-старонкі Белсат онлайн. Вашай увазе. Дзяржаўны тэлеканал ОНТ прэзентаваў фільм, які паводле ўладаў мусіў дыскрэдытаваць Святлану Ціхановскую і Паўла Латушку. Але, як адзначаюць аналітыкі, стужка толькі яшчэ раз паказала. Падзеі жніўня 2020 года застаюцца балючай ранай для рэжыму Лукашэнкі. Мой калега Якуб Хруст паразмаўляў на гэтую тэму з палітычным аглядальнікам радыё «Свабода» Валерам Карбалевічам. Паводле эксперта, фільм не адкрыў нічога новага, паўтарыўшы старыя абвінавачванні, што ўжо шмат разоў агучвалі ўлады. На меркаванне беларусаў гэта наўрад ці паўплывае. Прыхільнікі Лукашэнкі павераць, апаненты ж не давяраюць дзяржаўнай версіі. Як зазначае Валер Карбалевіч, улады і сам Александр Лукашенко асабіста атрымалі вялізную траўму ад тых падзеяў 5гадовай даўніны. Яны ніяк не могуць ад іх адмежавацца. І таму я думаю, што пакуль Лукашенко будзе знаходзіцца пры ўладзе, то ўвесь час будзе звяртацца да тых падзеяў, колькі б часу не прайшло. Бо яны вельмі моцная зарубка на ягонай памяці, на ягонай душы, на ягонай свядомасці. Больш меркаванняў эксперта шукайце ў матэрыяле «Траўма ніяк не адпусціць Лукашэнку» на сайце belsat.eu. У Гомелі з'явіцца новы помнік савецкаму маршалу Канстантіну Ракасоўскаму. Гэта падарунак Расіі, а месцам усталявання абралі тэрыторыю каля фабрыкі «Праца», дзе ўжо стаіць закладны камень. Падобна, што для большасці жыхароў навіна пра будучы помнік сталася нечаканасцю. Узнікае пытанне, ці справядліва і законна, што іхнага меркавання ніхто не спытаў. Моя калега Дар'я Форман пад выглядам жыхаркі Гомеля патэлефанавала ва ўпраўленне культуры гомельскага гарвыканкаму. Там ёй пацвердзілі, што абмеркавання усталявання помніку не было, бо заканадаўствам яно не прадугледжанае. Усталяванне помніка – гэта добраўпарадкаванне тэрыторыі. Гэты помнік будзе ўсталяваны ў рамках дзейнага заканадаўства праз узгадненне з адміністрацыяй прэзідэнта, Саветам міністраў. Такое ўзгадненне ў нас ужо ёсць, а таксама з Міністэрствам культуры, Гомельскім абласным мастацкім саветам. Конкурс на стварэнне манументу праходзіў у Расіі. Ініцыятарам праекту выступіла расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, якое ўзначальвае памочнік Пуціна Уладзімір Мядзінскі. Аўтарка помніку, скульптарка Юлія Пашына, пераможца закрытага конкурсу. Раней яна не выконвала буйных манументальных замоваў.
Паводле звестак выдання «Флагшток» у ноч на 4 жніўня ў прыватным сектары Рэчыцы непадалёк метызнага заводу упаў беспілотнік. Калегі са старонкі Белсат.eu паспрабавалі спраўдзіць гэту інфармацыю мясцовым райвыканкаме, але чыноўнікі не даюць аніякіх тлумачэнняў. У прыёмнай старшыні рэчыцкага райвыканкаму, куды карэспандэнт Белсату звярнуўся як прыватная асоба, заявілі, што нічога пра здарэнне не ведаюць, інфармацыяй не валодаюць і не хочуць адказваць на такія пытанні. Прадстаўнік раённай газеты «Дняпровец» таксама падкрэсліў, што выданне не валодае такой інфармацыяй. У сваю чаргу некалькі мясцовых жыхароў распавялі Белсату, што вуліцу, дзе упаў беспілотнік, хутка ачапілі. Людзей вывелі за агароджу, а сапёры забралі дрон. Выбуху не адбылося. Пры гэтым сведкі запэўнілі, што ні ў кога не бралі распісак аб нераскрыцці. 9 жніўня, дата, якая 5 гадоў таму стала пераломным момантам у гісторыі Беларусі, але сёлета пра яе ўсё цяжэй гаварыць. Падчас рыхтавання матэрыялаў да чарговай гадавіны мірных пратэстаў нашы журналісты сутыкнуліся з маўчаннем. Тых, хто раней быў гатовы даваць каментары, цяпер адмаўляюць. Галоўная рэдактарка сайту Белсат.eu Вольга Ярохіна задалася пытаннем, што ж адбываецца. Здаецца, адзіным тлумачэннем адмовы ад каментара робіцца простае «не хачу». Як зазначае Вольга Ярохіна, чым бліжэй да даты 9 жніўня, тым больш ёй самой хочацца маўчаць. І гэта не пра страх. Гэта пра боль, стому, пра ўспаміны. Гэта пра тыя здымкі, што даводзілася блюрыць, каб не паставіць людзей. Пра ПТСР, з якім і праз 5 гадоў многія жывуць штодзённа. Але гэты жэст маўчання не знак абыякавасці, бо ўсё, што было, было не дарма. І марафон працягваецца. Больш разважання ў галоўнай рэдактаркі сайту Белсату чытайце ў ейнай аўтарскай калонцы «Чаму мы адмаўляемся ўзгадваць 9 жніўня». Што Лукашенко нагаварыў у інтэрв'ю з выданнем «Тайм», абмяркуем студыі Белсат, застаньцеся з намі, запрашаю ўжо цяпер. З вами Віталь Бабін і Юлія Лабана. Мы працягваем эфір інфармацыйна-публіцыстычнай часткай і нагадваем, што вы можете браць удзел, калі глядзіце нашу трансляцыю ў YouTube, каментаваць наш эфір, а таксама удзельнічаць у апытанні. Яно ананімнае і таму бяспечнае. Сёння, паколькі заўтра спаўняецца 5 гадоў ад пачатку пратэстаў 2020 года, мы пытаемся, ці мусіць офіс Святланы Ціханаўскай самараспусціцца. Варыянты адказаў: так, патрэбны новы лідар, так, беларусы самі арганізуюцца, не, або не ведаю, мне ўсё роўна. І большасць выказваецца ўсё ж такі за тое, што офіс Святланы Ціханаўскай мусіць застацца. 64%. Вы можете працягваць прымаць удзел у галасаванні, можете падтрымаць нашу трансляцыю лайкам і чытайце ў апісанні у YouTube, як зрабіць гэта бяспечна. Ужо праз хвіліну ў гэтай студыі з'явіцца палітык Зенон Пазняк, а пакуль што давайце разам узгадаем падзеі 2020 года, як адбывалася галасаванне, як у гэты дзень беларусы увогуле рабілі свой выбар на карысць альтэрнатыўных кандыдатаў. У вашай увазе. Считайте правильно, вы же учителя, вы же учите наших детей. Хотя я понимаю, что там не в учителях дело.
Як мы абяцалі, Зенон Пазняк у нашай студыі. Вітаем спадару Зеноне. Дзякуй вам, што знайшлі час, каб завітаць у студыю Белсат. Узгадываў сёння я інтэрв'ю, якое выдалі ў кастрычніку 19-го года радыё «Свабода» і яшчэ напярэдадні гэтых выбараў у 20-м годзе. Вы тады сказалі, што беларусы баяцца быць свабоднымі. Ці вашае меркаванне змянілася пасля падзеяў жніўня 20-го? Ну, гэта такая метафора. Так што гэта на пэўным этапе можна аднесці да любого народа. Але у нас, на жаль, шмат засталося яшчэ людзей з савецкай ментальнасцю. Я вам прывяду прыклад, калі, скажем, я выступаю ў заходняй Беларусі, я кажу, што будзе прыватная ўласнасць, будзе зямля, будзе свабода, можаце вярнуць сваю зямлю. Ўсё людзі слухаюць, так з цікавасцю пытанне задаюць. Калі я еду туды, едзе на Магілёўшчыну, все расказваю, пытанне залі: а што вы нам дадзіце? Я кажу, свабоду, права чалавека, правы ўласнасці. Рабіце, што хочаце, прадавайце. Выставляйце свае цэны, вы свабодныя. Але гэта было ў 94-м, можа, нават яшчэ раней. Так, я разумею. Ці зараз змянілася сітуацыя, бо вы заўсёды казалі, што маеце кантакты беспасярэднія ўнутры Беларусі, ведаеце, прынамсі, пра што людзі думаюць, пра што гавораць. Ці гэтыя кантакты захаваліся ў вас? Цяпер змянілася, таму што вельмі залез у скуру Лукашенка. І вось пасля 20-го года таксама людзі, конечно, напалоханыя, бачаць, што, але я вам скажу, ўсё не магу гаварыць, але ўсё засталося. І дваровыя кампаніі, і людзі ўсё памятаюць. І гэта, прыдае такога аптымізму. Ўсё ж такі народ разумее, наш беларускі, што тут не можна падымаць галаву, каб яе адабілі, але людзі чакаюць, яны застаюцца тымі, якія былі ў 20-м годзе. Якія тады урокі мае грамадзянская супольнасць праз 5 гадоў пасля пратэстаў вынесці? Што для сябе зразумець, можа быць, каб у патэнцыйна будучай сітуацыі дзейнічаць іначай? Разумееце, гэта з'ява 20-й год, яна дваякая. Па-першае, гэта страшэнная катастрофа нацыянальная, якая працягваецца, это геноцид нацыі. Мы такія катастрофы перажывалі нечаста. Самую вялікую, это 17-е стагоддзе, это потоп, потым 30-е гады, дзе мы... Ноч расстраляных паэтаў. Ноч расстраляных паэта, это фрагмент, а было забіта па ўсей Беларусі, па маіх падліках, 1 600 000, іншыя паказваюць 1 800 000, іншыя кажуць 1 600 000. Я калі займаўся куропатамі, я шчыльна гэтым цікавіўся. Это была сістэма, якая даводзілася да кожнага начальніка, да кожнага старшыні сельсавета, да брыгадзіра. Павінны былі паставіць пэўную колькасць ворагаў народа. І сітуацыя была такая, што калі б не вайна, калі б яшчэ 10 гадоў гэта адбылося, і Сталін быў бы, маглі б выстрэліць усю нацыю. 5 мільёнаў это дакладна. А чаму паралелі з 20-м у вас узнікаюць? Тут паралелі вось чаму узнікаюць, што это была катастрофа. Мы страцілі эліту нацыі, мы страцілі вельмі шмат літаратуры, гісторыя, людзей. І пасля вайны, я нават трошкі это памятаю, 50-е гады, шмат што адраджалася з нуля. І цяпер, 20-е гады, это таксама катастрофа. Катастрофа, якая прывяла да сотняў тысяч выгнання людзей за мяжу, а это людзі найбольш актыўныя. Таксама тысячы людзей знаходзяцца ў вязніцах, і працэс геноциду працягваецца. Пакуль будзе гэты рэжым, да гэтага часу будуць хапаць людзей, кідаць у турмы. Калі турмы будуць перапоўненыя, будуць часткова іх выкідаць і выкідаць за мяжу. Таму што
яны зараз не ў такім стане, што маглі прастрэльваць. Але яны хочуць змяніць, як кажуць, шарнір нацыі. Яны выкідваюць людзей за мяжу. І таму гэта катастрофа. Акрамя таго, гэта катастрофа, яна рыхтавалася Расіяй. Я паслядоўна гэта адсочваў 16 года, калі гэта пачалося. Я ведаў інфармацыю яшчэ ў пачатку 20-го года, што будзе правакацыя з забойствамі. І яно так і сталася. Але сутнасць была ў тым, што Пуцін хацеў ажыццявіць сваю даўнюю мару, анексію Беларусь. Як толькі ён паявіўся ва ўладзе ў 2002 годзе, ён ужо казаў, давайте 6 губерняў. Але гэта не анексаваў да сённяшняга дня. Так, але гэта была самая такая моцная спроба. Перад гэтым быў такі разведчык Бабіч, які быў у пасольстве, ён ствараў тут рэзідэнцыі, і ўсё гэта была падрыхтоўка. Лукашенко ім быў незадаволены. Безумоўна, таму што для рускі мір таксама ёсць і вораг Лукашэнкі. Ён дзейнічае пад казцы ў інтарэсах того рускага міра, але толькі рускі мір можа яго знішчыць. Нацыянальная сіла яго не знішчыць. Пуцін яго можа знішчыць. Ён это разумее. Таму такія людзі, як Бабіч, для яго былі небяспечныя. Так вось, задача стаяла вельмі простая. Калі быў падрыхтаваны Бабарыкай, падрыхтавана ўся сітуацыя, правесці выбары. Яны рыхтаваліся, што на выбарах Бабарыка не пройдзе, але будуць масавыя пратэсты. Это ўсё было да этого падрыхтована. І тады Пуцін бы падтрымаў, магчыма, нават увёў бы войскі, але вельмі ўсе былі прадыя, таму што ішлі такія лозунгі, што калі Пуцін нам дапамог, тады ён быў бы нацыянальным героем. Гэта ўкіды агентуры. Але гэта было. Але гэтага і не здарылася, па суті. Гэтага не здарылася. І вось чаму. Значыць, сітуацыя ацэньвалася вельмі проста. Калі б на плячах народа, які супраць Лукашэнкі, увайшоў бы кандыдат, які з'яўляецца стаўленнікам Масквы, скажам, Бабарыка, ён быў бы легітымны, народ яго падтрымаў, Захад прызнаў, і ўсё, што рабіў бы гэты прэзідэнт, яно было законным. Все, што робіць Лукашенко, яно нелегітымнае, яно нікчэмнае ў юрыдычным сэнсе. І Масква это разумее. Яны разумеюць, што... Але ж няма наўпроставых доказаў таго, што Віктор Бабарыка гэта быў пракрамлёўскі кандыдат на выбарах 20-го года. Наўпроставыя доказы не трэба далёка хадзіць. Частку яны знішчылі, але відэо ёсць, вы можаце паглядзець, як ён гаворыць аб тым, што задача беларусаў з'яднацца з Расіяй. Усе будуць толькі рады. Наша будучыня ў Расіі. Пасля таго, як Віктор Бабарыка пайшоў на выбары... Разумееце, таму не, гэта рускамірскі слоган, это самае галоўнае, што ад іх патрабуецца. Я ўжо не кажу пра тое, што хто такі ён. Это дырэктар Белгазпромбанка, это структура, якая з'яўляецца кашальком Кремля. І яго памочнік з'яўляўся такі Александр Каряка, палкоўнік ФСБ. Все ёсць, яны паспелі знішчыць, можаце паглядзець. Але Віктор Бабарыка цяпер у турме, і давайте, можа быць, я б хацела вярнуцца да размовы о той трагедыі, пра якую вы пачыналі казаць, што сапраўды маса беларусаў выехала, унутры беларусаў пануюць рэпрэсіі, у якіх немагчыма развіваць нацыянальную ідэю, вызвольны рух, падтрымліваць беларускую культуру, пра якую вы таксама заўжды кажаце, што это неабходна для нашай незалежнасці і для нашага развіцця. То вось на вашу думку, якой мае быць стратэгія нацыянальна-вызвольчага руху, яна ўсё ж такі мусіць прыйсці за межы ці нарадзіцца ўнутры Беларусі, а калі ўнутры, то што гэтаму мае паспрыяць, што рабіць? Значыць, да таго, што вы гаворыце, трэба падысці. Таму што той план, які павінны быў адбыцца, ён не адбыўся. Адбыўся вельмі дрэнны план, але не так, як думалі яны. Значыць, што адбылося? Вот гэты план, дзе на руках унеслі б Бабарыку і крычалі «Пуцін, памажы», ён не адбыўся таму, што Пуцін убачыў, што адбылася нацыянальная кансалідацыя. І калі гэта пачалося, я тады быў у Штатах, я назіраў усё, што адбываецца, бачыў это белыя лентачкі, белыя браслетыкі, все як на гэтым, і чакаў, што паявіцца ўвогуле некая новая сімволіка,
А тады ўжо будзе вельмі цяжка. Пакуль што насілі толькі тапак, так, это была замест пагоня, і крычалі там «Стоп, таракан». Вось, таму я асабіста прыняў тут удзел. Усе структуры кансерватыўнай партыі былі папярэджаныя, каб ішлі на мітынгі вось этой тройкі жанчын з чырвона-белымі сцягамі. Будзе падтрымка. Народ быў гатовы да гэтага. І появілася адзін, другі, трэці. Так это ваша ідэя была? Это ідэя кансерватыўна-хрысціянскай партыі. Асабіста мяне. Трэба было перабіць сімволіку. І іх это зблытала поўнасцю, тому што народ прыняў поўнасцю. Я звяртаўся не толькі да нашых партыйцаў, да другіх, не буду яны сядзяць у турме, не буду іх называць, але яны это выканалі. У Віцебску былі мітынгі з гэтымі бабарыканцамі, ўсё, яны прыйшлі з чырвона-белымі сцягамі, увесь народ успрыняў. Можа, самыя людзі проста ўспрынялі гэта сапраўды як нацыянальная. Вот ім-то і справа. Это важнейшая рэч у палітыцы, сімволіка. Но вы уявіце сабе хрысціянства без крыжа. Вы видите, что такое крыш у христианства? Вот тое сама у нас был чырвона-белы сцяг, пагоня. І калі гэта з'явілася, і народ 100-метровыя сцягі, калі ён пашоў пад гэтымі сцягамі, Пуцін зразумеў, што адбываецца нацыянальная кансалідацыя, што дзела, якія яны робяць, не пройдзе. Тым больш, што Лукашенко, ён жа думае пра сваю ладу, і Бабарыка, і весь гэты рускі мір, і вся эта праруская пазіцыя, якая была створана яшчэ пачынаючы ад Бабіча, яны хацелі знесці Лукашэнку і паставіць свайго. Лукашэнку гэта не падабалася. Там ён схапіў Бабарыку, пасадзіў у турму. Там яшчэ каго схапіў. Але зараз чаму зараз выйсці з гэтага крызісу, які ўтварыўся? Мы прыходзім да того, што вы гаварылі. І то, што народ выйшаў і кансалідаваўся, і пад чырвона-белым сцягам, притым была вельмі моцная кансалідацыя ў дварах, людзі... Это пачалося яшчэ за часы ковіду. Вось ковід з'яднаў людзей, а тут это ўжо быў вынік. І вось гэта спыніла тую... Да ўжо было немагчыма, ўжо Бабарыка быў у турме, але тое, што стварылася потым, яно стала катастрофай для народа. Бо тое, што было б у пачатку, калі быў Бабарыка, мы проста страцілі б дзяржаву. Нас не было б. Дзяржавы Беларусь не існавала б. Это была б частка Расійскай Федэрацыі. Это канцы. Вот то, што здарылася цяпер, мы дзяржаву маем. Это дзяржава поўнасцю пад прэсам Расіі. Лукашенко это поўная марыянетка. Але калі б быў Бабарыка, то не было б ввогуле Беларусі. Не было б. То што, атрымліваецца, што Лукашенко ўратаваў краіну ад акупацыі расійскай? Ён уратаваў сваю скуру і выконвае заданне Масквы па знішчэнні беларускай нацыі. Яго рукамі знішчаецца беларуская нацыя. 2500 арганізацый, нават там філатэлісты, птушкі бацькаў, ўсё знішчана. Таму гэта, то, што зараз адбываецца, гэта Расія рукамі Лукашэнкі выконвае сваю задачу знішчыць беларускую нацыю, знішчыць мову, культуру, таму што потым, калі гэтага нічога не будзе, Беларусь можна браць голымі рукамі, а Лукашэнку проста прымуць з дарогі. Я не ведаю, ці ён это разумее, але самы галоўны яго вораг небяспечны, это якраз рускі мір. Як супрацьстаяць гэтаму рускаму міру, калі ўнутры Беларусі ўсё знішчаецца нацыянальная, грамадская супольнасць? Супрацьстаяць ёсць вялікі вопыт не толькі ў нас. Это мы не першыя трапілі ў такую сітуацыю. Па-першае, трэба захаваць сябе. Захаваць свае жыцці, свой народ, захаваць сябе. Не кажуць, не падымаць галаву там, дзе не трэба. Па-другое, у гэтым захаванні, у гэтых сем'ях, у гэтых людзях трэба, каб беларуская ідэя жыва, развівалася, жыла мова. Закрыюць школы, у вас сям'е ёсць, вучыце сваіх дзяцей, так як некалі ў 19 стагоддзі палякі рабілі. Вучыце сваіх дзяцей, бо нам трэба ў гэтай сітуацыі выжыць. Акрамя таго, тыя беларусы, якія выехалі за мяжу, іх сотні тысяч, трэба падтрымліваць Украіну. Таму што зараз пытанне мірным шляхам з Расіяй вырашана не будзе. Мірным шляхам мы не атрымаем ні свабоду, толькі памагаць украінцам. Памагаць украінцам, каб была перамога. Ці хаця б такая сітуацыя, калі Расія не ў стане будзе нас задушыць. І
Минулый раз я тут был, как раз это месяц тому я говорил об том, что одна зараз надея всего свету, тем больше Украины, это на Трампа. Это счастье, что у Америцы з'явився такий До президент. речі, коли ми кажемо про Трампа, спадар Зеноні, хотів би звернути вашу увагу, що сьогодні Лукашенко знову узгадав президента Злучених Штатів Америки у інтерв'ю акурат таки часопису Time. Давайте послухаємо і вернемося до міркування. Я трампист. Я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти. И когда вы там стреляли в своих в Конгрессе, помните, эту девчонку застрелили, да. И когда вы потом Трампа хотели посадить, единственный в мире президент, не потому что я так думаю, а другие так не думают, другие помалкивали, под плинтусом сидели, а я в открытую, это можно поднять, критиковал вашу демократию, так называемую, вашего президента Байдена и поддерживал Трампа. Это было позорище, то, что вы творили с Трампом до последних выборов президентских. Ну, ёсць сапраўды, як кажуць, падабенства ў гэтым сэнсе паміж вамі і Лукашэнкам. Вы абодва падтрымліваеце Трампа, як мы зараз пачулі. О, не толькі ў гэтым. І ён п'е ваду, я п'ю ваду. Цудоўна, спадар Зеноня. Вот эта прапанова, круглы стол з Лукашэнкам пры дапамозе Злучаных Штатаў Амерыкі, якую агучыў офіс Ціханаўскай. Ваше стаўленне. Вы раскрытыкавалі офіс, але падтрымліваеце гэтую ідэю. Ніякого круглага стола, ніякіх перамоваў з апазіцыяй, з офісам Ціханаўскім ніколі ў прынцыпе не будзе. Таму што ў прынцыпе гэта немагчыма. Это бздура. Немагчыма, таму што беларускі рэжым не пагодзіцца. Разныя катэгорыі. Можа быць перамовы з такой краінай, як Нямецчына, Германія, на ўзроўні, калі могуць быць прынятыя пэўныя рашэнні і выкананыя пэўныя абавязкі. Што такое апазіцыя? Это нішто. Это полное ничто. За ими не стоит ничего. Это люди, яких, кажуть, утрымліваюць еўрапейскія там структуры, якія не маюць ніякай сілы, ніякай аўтарытэта, нічога. Лукашенко не можа, дзяржаўная структура не можа... Спадару Зеноня, яны маюць структуры, так ці інакш, яны маюць планаваныя свае паездкі, сустрэчы на самым высокім узроўні, а вы кажаце, што это ніхто і нічого. Значыць, яны не маюць ніякай дзяржаўнай моцы, іх няма ні арміі, ні сілы. Гэтыя паездкі, які робяць, это за грошы еўразвяза, таму што еўразвязам, для еўразвяза трэба такое проксі, трэба Беларусь было ізаляваць, яны робяць такую палітыку. Вы прапаноўваеце ім самараспусціцца? Такога ў прыродзе не было і не будзе ніколі, таму што ў прынцыпе ніколі не можа дзяржаўная структура, якая базуецца на законе, на праве, на арміі, на ўсім, на фінансавай сістэме, з нейкай групай весці кантакт. Это не можа ніякім разе нейкі перамоў. Это зусім іншае пытанне да вас. Рада БНР, якая у мінулым стагоддзі... Не будзе весці таксама. Не будзе. Яна не мае, Рада БНР не мае ніякай сілы. Это просто, сімвол, это ідэал. А палітычнай сілы яна не мае ніякай, ні фінансавай, ні палітычнай, ніякай. І ніхто з Радай БНР не будзе не весці ніякіх перамоў і не вядзе. Тое сама з любой апазіцыяй, якая там утвараецца, калі там даюць сродкі і так далей, нічого падобного не будзе. Таму я кажу, вот это, што яны гаварылі, это просто, бздура. Я так падразумею, што это просто, такая прапаганда. Вы прапаноўваеце самараспусціцца офісу Ціханаўскай, кабінету, самараспусціцца. Вы пісалі так, прынамсі, ў сваіх сацыяльных сетках. Не праводзяць гэтую канферэнцыю «Новая Беларусь», каб беларусы туда не прыходзілі. Канферэнцыя. Хто будзе прасаўляць беларусаў за мяжой тады? Значыць, вельмі важна, каб гэты офіс быў бы ліквідаваны і як хутчэй. На жаль, это хутчэй не адбудзецца, таму што яны ніякай сваёй палітыкі не вядуць, это палітыка еўразвязу. Яны выконваюць ролі падставы, проксі. Еўразвяз ставіць задачу ізаляваць Беларусь, зрабіць жалезную заслону. Это адпаведныя санкцыі, накіраваныя супраць народа. Таму што санкцыі, якія там же тысячы пазіцый, это ж ўсё ж у інтэрнэце ёсць.
Вось, Так не офіс жа прымае санкцыі, а Еўразвяз. офіс з'яўляецца правадніком рыторыкі. Это вельмі важна. Не было б офіса, не было б санкцыяў. Таму што людзі, якія выехалі за мяжу, яны 5 год, многія з іх спадзяваліся на офіс, што тут нешта будзе, яны нешта зробяць, нічого не зрабілі. Могуць вярнуцца. І таму гэта дэмагогія, якая прыводзіць да таго, што мы можам страціць дзяржаву і нацыю. А ці не забудуцца это важнейшае пытанне зараз. Не тое, што гаворыць офіс, не тое, што гаворыць ван дэр Ляйен, а нам трэба зберагчы нацыю. Таму што зараз сітуацыя такая, што фактычна, от, допустим, здарылася б такая рэч, што знік быў Лукашенко, так? Усё абрубана. Усе рынкі знішчаныя, это знішчаны еўразвязам. Усё іх адразу не адновіш. І адзіны выхад застаецца ісці ў Расію. Таму што увесь контакт, і энергетыка, эканоміка, ўсё звязана Я туды. паўтару сваё пытанне. Хто прадстаўляць інтарэсы беларусаў мае за мяжою, калі не будзе офіса Ціханаўскай? І ці без такога прадстаўніцтва ці не забудуцца на Беларусь? Да, вот это вельмі якраз і добра. Калі не будзе вось этой падставы, вот тады тыя людзі, тыя 1000 людзей, якія тут ёсць, яны кансалідуюцца. Беларусь показала, і 20-й год, і асабліва часы ковіда. Вельмі кансалідацыйны народ. Лукашенко адмовіўся падтрымліваць, лячыць людзей. Народ сам себе лячыў. І медыкаў фінансаваў ўсё. Так што я ведаю беларусаў, вялікая надзея, што калі вот гэта знікне, вось эта вот бурбалка, якая тармозіць усё, то тады гэтая ініцыятыва, яны праявяцца. І абавязкова яны павінны быць ісці знізу. І яны будуць знізу. І гэтыя ініцыятывы, якія... З'явіцца новы лідар? Якія... Паслухайце, павінна быць дэмакратыя, ініцыятыва людзей. А не спадзявайцеся, што з'явіцца нейкі лідар, і вот ён нас павядзе. А хто беларусам цяпер перашкаджае самаарганізоўвацца? А хто беларусам цяпер перашкаджае самаарганізоўвацца? Офіс. Ілюзія офіса. Усе спадзяюцца і прэтэнзіі, там іхныя грошы пачынаюць лічыць усё. Это ўсё глупасці. Вось. Это колода на шляху ініцыятывы. Калі гэта, а это з'явіцца абавязкова. А што перашкаджае паралельна гэта рабіць? Беларусам самаарганізоўвацца, збірацца, вырашаць вот свае гэта перашкаджае, у першую чаргу. Спадзяванне, вы толькі што задалі, а хто будзе лідар? Это вот жаданне, нехто прыйдзе, і нехто ўсіх павядзе, нехто скажа, як рабіць. Але хто будзе сустракацца... Так, у Святланы Ціханаўскай ёсць кантакты на вышэйшым Вы ж былі лідарам калісьці. Тады будуць і прадстаўнікі. Як будзе ініцыятыва, тады будуць прадстаўнікі. Зараз это не трэба піраміду ставіць дагары нагамі. Элементарна рэчы, ну так жа робіцца. Элементарна, так развіваецца усялякая структура, усялякая барацьба. Яна ідзе знізу, а не то, што з'явіўся нехкі, і, ну добра, як з'явіцца нейкі Ясір Арафат, ён скажа, у меня там мільёны, давайте за мной. На чым так кончылася, мы ведаем. Але усякая барацьба, яна, калі яна сэнсоўная і мае вынік, яна ідзе адтуль. Знізу, і на ініцыятыва. Вот тыя дваровыя чаты, вот это, што з'яўлялася, вот эта ініцыятыва мае вялікае значэнне. І паяўляліся лідары, і што з імі зрабілі? Забілі, Бандарэнку забілі. Это ўжо лідары паяўляліся. Таму як ёсць ініцыятыва, як людзі адчуюць, што ад іх шмат залежыць, яны пойдуць самі рабіць, паявіцца ўсё. І тады будуць лічыцца з намі. І тады будзе, тут жа ёсць і бізнес беларускі. Это вельмі важна. Нацыянальная ідэя, нацыянальная свабода развіваецца тады, калі падтрымлівае нацыянальная буржуазія. Калі людзі маёмныя падтрымліваюць нацыянальны рух. А ці маем мы ў выгнанні столькі бізнесу? Грантаў з еўразвязу. Спадар Зяноне, у нас ёсць тут прадстаўнікі сапраўды бізнесу, а напэўна не так шматлікага. Ёсць некаторыя IT-кампаніі, але ну вось нейкая фірмовыя правілы. Нема заангажаванасці, да, у тым, каб палітычна Таму што нешта ў бізнесе ў нас разумныя людзі. Людзі, якія займаюцца бізнесам, яны маюць галовы. Разумееце, яны бачаць, што паявіўся нейкі, так сказаць, дзіўны чалавек, які 200 000 просіць. Паціснулі плячыма, глядзяць на спадарню Ціханаўскую, яны ж усё бачаць, што это падстава. Што ім даюць шмат грошай, ім мільёны. Я знаю сумы, якія даюць, бо я пісаў еўразвяз, я маю пісьмы адтуль. Спадар Зяноне, я думаю, што гэта, напэўна, яны на это глядзяць і думаюць, ну што ж мы будзем на іх траціць грошы.
Конечно, не будуць. Дзякуй вялікі, што знайшлі час і прыйсці да нас і за ваше меркаванне. Зенон Пазняк, спадарства нашай студыі, палітык, рух «Вольная Беларусь». Дзякуй вялікі яшчэ раз. Дзякуем. А цяпер спадарства да міжнароднай тэмы. У Каліфорніі зноў бушуюць лесныя пажары. Агонь, які ўзнік непадалёк возера Пайру, менш чым за 2 гадзіны, знішчыў больш за 1500 гектараў лесу. Паводле мясцовых уладаў, больш за 50 000 чалавек ужо эвакуяваны або чакаюць загаду на выезд. Ратавальнікі і авіяцыя працуюць кругладзённа. Як у ЗША змагаюцца са стыхіяй, глядзім без каментара. І пры канцы нашага выдання радасная для Белсату навіна, якую мы з гонарам дзелімся. Наш калега, намеснік кіраўніцы Белсату, аўтар і вядоўца праграмы «Прасвет», дакументаліст Сергей Пелесаў узнагароджаны медалём «Гонар і годнасць». Рашэнне прыняў аб'яднаны пераходны кабінет, а адпаведную пастанову падпісала Святлана Ціханаўская. Узнагароду прысуджаюць тым, хто сваімі дзеяннямі дэманструе адданасць змаганню за свабоду, нацыянальныя каштоўнасці, дэмакратыю і правы чалавека. Мы шчыра віншуем Сергея з адзнакай ягонай шматгадовай працы на карысць Беларусі і прынцыпаў незалежнай журналістыкі. Ну і на гэтым, спадарства, у нас усё ў студыі Белсат, і будзем удзячныя за ваши упадабанні і каментары пад трансляцыяй у YouTube. Там жа знайдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. А цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетах. Белсат онлайн ваш увазе. Бадай кожны ведае пра такі від спорту, як сёрфінг. А ці ведалі вы, што існуе і чэмпіянат свету па сёрфінгу, у якім хвалі караюць не людзі, а сабакі? Калі мы пра гэта пачулі, то вельмі здзівіліся. Нашы калегі з тэлеграм-каналу Белсату знайшлі адпаведнае відэа. Пакажам яго і вам зараз у нашым эфіры. Чым наткняўся папулярны падляшскі дуэт Свада і Нічас? Пра гэта вядоўцы праграмы «Падляшскія вакацыі» Ля і Уля даведаліся у студыі «Водах», у студыі фальклору падляшскіх беларусаў. Як гучыць арыгінальны народны варыянт песні «Трава-мурава». Паслухайце фрагмент, які падрыхтавалі нашыя калегі за старонкі Белсату ў інстаграме. А больш пра студыі «Воды» і Бельска-Падляшкі можна даведацца ў новым выданні программы «Подляшские вакации» на YouTube-канале Белсат Лайф. Żymyrwa zapisała tę pieśń i poczęła śpiewać. Nika była w naszym kolektywie w Żymyrwie długi czas i z Żymyrwy nauczyła się tej pieśni. Trawa morawa, czamtene zielona, rano raneńko, czamtene zielona. Як украінцы ставяцца да магчымых перамоваў з Расіяй і ці чакаюць трохбаковай сустрэчы Трампа, Пуціна і Зеленскага? Пра гэта журналісты праграмы «Вот так» запыталіся у жыхароў Кіева. А супрацоўнікі YouTube-аддзелу Белсату зрабілі відэа, якое можна знайсці на канале Белсат Шортс. Вашай увазе.
Цяпер Трамп максімальна абяцае гэта вярнуцца да таго, што было пры рэжыме Байдена. То бок ён настолькі нізкую планку паставіў, што цяпер для людзей тое, што ён кажа, будуць санкцыі, гэта ўспрымаецца як вау. Але насамрэч ён проста вяртаецца да таго, што было. І менавіта таму, мне здаецца, ёсць вялікія сумневы, што гэта будзе адразу вынікова. Але гэта будуць першыя крокі патэнцыйна. Я думаю, што ў Росіі знову будуць... Я думаю, што ў Расіі зноў будуць да нас патрабаванні, як заўсёды. То бок яны проста так вайну не будуць завяршаць, нават калі санкцыі на іх накладуць, як казаў Трамп. Я думаю, усё так лёгка не скончыцца. Не будзе так, што вось сустрэліся і заўтра ўжо няма вайны і ўсё так добра. То бок мы жывём у рэаліях. Хоць усім хацелася б міру і спакою, але трэба глядзець на гэта без ружовых акуляраў. Путін з яго манією величі і Путін з яго маніяй велічы і абсалютнай усёдазволенасцю будзе лічыць, што ён зможа паўплываць на Трампа такім чынам, што Расія дасягне ўсіх сваіх мэтаў. У той жа час Трамп як чалавек імпульсіўны і здольны на зусім непрадказальныя крокі. Ён можа зарэагаваць на пазіцыю Пуціна такім чынам, што прыме пастанову, якая задавальняе Украіну і ўвесь іншы цывілізаваны свет. Працаваць настаўніцай у нямецкай школе, ды адной гадаваць 3 дзяцей, такое можа сабе дазволіць беларуска Тацяна Лагацкая. Чым адрозніваецца нямецкая школа ад беларускай? Адказ на гэтае пытанне шукайце ў праграме «Від на жыхарства» на YouTube-канале Белсат Лайф. А зараз кароткі фрагмент. Ну вот, все в мобильных, как это и принято в любой школе. Но недолго им осталось радоваться, потому что мобильные запрещают у нас скоро. Я могу сказать все равно, что мы достаточно классическая школа, но что нас от других отличает очень молодой коллектив, современный, который старается с учениками общаться на равных. У нас есть планы обязательно, конечно, годовые, какие компетенции должны ученики достичь вот в этом году по определенным предметам. Да? Но мы достаточно свободны в формировании урока. Как ты считаешь нужным достичь этих компетенций? Да? Я могу сама принимать решения. То есть у нас нет четко прописанных уроков, или мы не должны их четко прописывать, чтобы кому-то показывать. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама ўпадабанне. А з вами працавалі Юлія Лабанова І Віталь Бабін. Да новых сустрэчаў на Белсаце.